Ці магчымае вызваленне беларускіх палітвязняў в абмен на зняцце амерыканскіх санкцый? Якую палітыку будзе весці адносна рэжыму Лукашэнкі новая адміністрацыя ЗША? Пра ўсё гэта мы пагутарым у размове са Свабодай. З вами Алексей Знаткевич, а гэтая гутарка запісвалася напярэдадні сустрэчы ў Вашынгтоне паміж прэзідэнтамі ЗША і Украіны Дональдам Трампам і Владзімірам Зяленскім. І наш гость Дэвід Креймер, выканаўчы дырэктар інстытуту Джорджа Буша. Ён быў памочнікам дзяржсакратара ЗША у адміністрацыі Джорджа Буша-малодшага. Mr. Kramer, thank you very much for finding time to talk. My pleasure, thank you. У інтэрв'ю Радыё Свабода ў снежні 23-го году вы сказалі, што найлепшы спосаб дапамагчы Беларусі – гэта дапамагчы ўкраіне выйграць вайну супраць расійскай агрэсіі. Але наколькі цяпер такая перамога рэалістычная? It has become more complicated, I would say, in the time that we... Я б сказаў, што гэта стала больш складаным ад таго часу. 2024 год быў цяжкім і для Украіны, і для Беларусі. Думаю, што гэта быў цяжкі год для многіх. Тое, што адбываецца паміж Злучанымі Штатамі і Украінай, што адбываецца з вайной, якую Расія пачала супраць Украіны, будзе мець сур'ёзныя наступствы і для Беларусі. There will be major implications for Belarus too. Нядаўна ў Нью-Йорк Таймс была інфармацыя пра візіт у Менск Крыстафера Сміта, намесніка памочніка дзяржсакратара ЗША. Паводле Нью-Йорк Таймс, Лукашенка абяцаў вызваліць шэраг палітвязняў, у тым ліку вядомых. А ўзамен, нібыта, Злучаныя Штаты змякчаць санкцыі ў дачыненні да беларускіх банкаў і экспарту калійных угнаенняў. Што вы думаеце пра такую здзелку? I'm always in favor of securing the release of people who should not be imprisoned. Я цалкам за тое, каб вызвалі людзей, якія не павінны сядзець за кратамі. А палітвязняў у Беларусі больш за 1000 чалавек. Усе яны павінны быць вызвалены без усялякіх умоваў, без усялякіх абяцанняў у адказ. Я раней шмат разоў бачыў гэтую гісторыю, калі Лукашенка хапае людзей, арыштоўвае іх, кідае ў турмы несправядліва і незаконна, а потым спрабуе дамагчыся ад захаду кампрамісаў і саступак, паказваючы на магчымую зацікаўленасць у збліжэнні з захадам, і ў той жа час ён балянсуе адносіны з Расіяй. Добра, што выйшлі 3 чалавекі, якія ўвогуле не павінны былі сядзець у турме, але ні ў якім разе мы не павінны паслабляць санкцыі супраць Лукашэнкі і рэжыму ў Беларусі. Не толькі за пачварныя рэпрэсіі на працягу многіх гадоў, за скрадзеныя выбары ў жніўні 2020 году, за фактычны згон самалёта авіякампаніі Ryanair у 2021 годзе, за выкарыстанне уцекачоў і мігрантаў як зброі, што зрабіў Лукашенка ў 2021 і 2022 годах. Потым ён зрабіў, магчыма, найгоршае, дазволіўшы расійскім войскам выкарыстоўваць тэрыторыю Беларусі для ўварвання ва Ўкраіну ў лютым 2022 году. Нічога з гэтага не павінна быць забыта. І за гэта Лукашэнку, на мой погляд, трэба судзіць, а не прапаноўваць паслабленне санкцый. Should be put on trial, not offered sanctions relief. Але якая альтэрнатыва паслабленню санкцый? Бо цяперашняя адміністрацыя ЗША, магчыма, спрабуе прапанаваць Лукашэнку нейкі пернік, а не толькі бізун. Якія крокі вы б зрабілі для вызвалення вязняў? Ціск і яшчэ раз ціск. Я думаю, што гэта адзіная мова, якую разумее Лукашенка. Гэта адзіная мова, якую разумее Пуцін. І я думаю, што прапанова саступак у абмен на вызваленне людзей, якія ўвогуле не павінны былі сядзець у турме, не вядзе да рэформаў і лібералізацыю Беларусі. Гэта заахвочвае Лукашенку захопліваць больш палітычных зняволеных, калі Захад зойме больш жорсткую пазіцыю. І таму я лічу, што Захаду, безумоўна, трэба дамагацца вызвалення палітвязняў, пра гэта пытанняў няма. Але калі прапаноўваць нейкія пернікі ў абмен, дык я бачыў гэтую гульню ўжо шмат разоў. Лукашенка знаходзіцца ва ўладзе з 1994 году, найдаўжэй сярод дыктатараў у Еўропе. Таму я лічу, што прапаноўваць нейкія пернікі – гэта няправільны падыход у адносінах з Лукашэнкам. Трэба ўзмацняць, а не змякчаць санкцыі супраць яго і ягонага рэжыму. Спадарыня Хоміч, сястра зняволенай апазіцыйнай лідаркі Марыі Калеснікавай, сказала Нью-Йорк Таймс, што дыпламатычныя кантакты з Лукашэнкам могуць сярод іншага паслабіць кантроль Расіі над Беларусю.
Ці вы ў нейкай ступені падзяляеце гэтую ацэнку? I don't. I have great respect for her and for the Не, я вельмі паважаю яе і разумею сітуацыю, у якой яна знаходзіцца. Яна моцна пацярпела. І я паважаю яе погляды, але я б з гэтым не згадзіўся. Я не думаю, што працягванне аліўкавай галінкі Лукашэнку прывядзе да паляпшэння беларуска-заходніх дачыненняў або да паляпшэння залежнасці Беларусі пад кіраўніцтвам Лукашэнкі ад Расіі. Лукашенко застаецца ва ўладзе дзякуючы падтрымцы Расіі. Ён ведае, што ягонае знаходжанне ва ўладзе цалкам залежыць ад Пуціна. Таму я не лічу, што ёсць сур'ёзныя шанцы адцягнуць Беларусь ад Расіі. Мы бачылі, як тагачасны дарадца ў нацыянальнай бяспецы Джон Болтон у 2019 годзе, а дзяржсакратар Майк Пампео ў пачатку 2020 году прыязджалі ў Менск. А потым у жніўні 2020 году мы бачылі самы абуральны крадзеж выбараў Лукашэнкам у Святланы Ціханаўскай. Мы бачылі шмат людзей, кінутых у турму, у тым ліку спадарыню Калеснікаву. І таму мы бачылі гэтую гульню раней. Я цалкам разумею, што кажа спадарыня Хоміч, і паважаю гэта, але пры гэтым я мушу не пагадзіцца з ёй. and it's with great respect that I do have to disagree, though. So would you say that visit to Minsk was a mistake? Ці гэта значыць, што вы лічыце памылкамі той візіт спадара Пампео ў Менск і агульны падыход, калі Лукашэнку спрабуюць троху выцягнуць з расійскіх абдымкаў? So fundamentally wrong. I do think these are mistakes. These are the oldest tricks that Lukashenko has. Так, я лічу, што гэта памылкі. Гэта рэакцыя на самыя старыя прыёмы, якія ёсць у Лукашэнкі. Так, вызваленне людзей – пазітыўная рэч, хоць гэтыя людзі ў прынцыпе не павінны былі трапляць у турму. Але такая гульня адбываецца зноў і зноў. Вашыя гледачы, магчыма, бачылі фільм «Дзень сурка», дзе чалавек зноў і зноў перажывае адно і тое ж. Лукашенко намякае, што, магчыма, ён гатовы зблізіцца з Захадам, а не з Расіяй. Ён робіць невялікі знак ці два, вызваляючы некалькіх палітвязняў. Пры гэтым цяпер больш за 1000 чалавек, больш за 1200 можна лічыць палітвязнямі. Іх усіх трэба вызваліць. Калі б Лукашенко зрабіў гэта, я мог бы прыняць крыху іншы падыход. Але нават у гэтым выпадку ён вызваляе людзей, а потым зноў арыштоўвае іх, выціскае іх з краіны. Таму мы не павінны паддавацца на гэтую лукашэнкаўскую хітрасць, якая, на жаль, дзейнічае гадамі. Lukashenko's, which sadly has been effective over the years. Ці бачыце вы ўжо паслядоўную стратэгію ў дачыненні да Расіі і да ўсходняй Еўропы, у Беларусі прыватнасці, з боку новай адміністрацыі ЗША? I'm not sure I'd use the word coherent. There certainly seems to be strong interest on the new administration. Я не ўпэўнены, што выкарыстаў бы слова «паслядоўны». Безумоўна, выглядае, што новая адміністрацыя моцна зацікаўленая спыніць вайну. Але мы таксама павінны прызнаць, што любое спыненне вайны павінна быць справядлівым і устойлівым. Гэта павінна задзейнічаць Украіну. Паміж Расіяй і ЗША не можа быць перамоваў пра Украіну без Украіны. І астатняя частка Еўропы павінна ўдзельнічаць у любых кроках да ўрэгулявання. Таму што існуе відавочная імавернасць таго, што еўрапейцам трэба будзе забяспечыць свайго роду сілы стрымлівання, каб пераканацца, што Расія зноў не паўторыць напад на Украіну. Таксама важна разумець, хто пачаў гэтую вайну. Не справакавана, не апраўдана. Вядома ж, гэта Расія і Пуцін. І вядома ж, ахвяра тут Украіна. Украіна проста спрабавала абараніць сабе сваю зямлю, сваю свабоду, жыццё сваіх грамадзян. І я думаю, што гэта павінна быць у першую чаргу на ўвазе палітыкаў ЗША. Пагадненне, якое можа быць падпісана з Украінай аб карысных выкапнях, спадзяюся, прывядзе да паглыблення адносінаў паміж Злучанымі Штатамі і Украінай у іншых пытаннях, у тым ліку пытаннях бяспекі. Гэта вельмі важна для выжывання Украіны. Але сітуацыя пакуль што няясная. Новая адміністрацыя пачынала з жорсткіх заяваў адносна Расіі. Але цяпер гэты тон змяніўся. Таму я спадзяюся, што мы вернемся да ранейшых дзён новай адміністрацыі, якую мы бачылі ў канцы студзеня. Well, we are talking and our conversation will be on air in several days and many things change. Нашая размова будзе ў эфіры праз некалькі дзён. А ў наш час за некалькі дзён шмат што мяняецца. Цяпер пачаліся кансультацыі паміж Расіяй і ЗША аб дыпламатычных адносінах. Ці можа адбыцца нейкая нармалізацыя адносінаў з Расіяй яшчэ да таго, як будзе мірнае ўрэгуляванне ва ўкраіне? І ці не створыць гэта ціск, каб таксама нармалізаваць адносіны з такімі рэжымамі, як рэжым Лукашэнкі? Pressure to also normalize the relations with such regimes as Lukashenko's regime. Ці можа гэта быць прычынай для паглыблення адносінаў паміж Расіяй і ЗША? Pressure to also normalize the relations with such regimes as Lukashenko's regime.
I fear that that could be a possibility if that scenario played out. Я баюся, што такое магчыма, калі падзеі пойдуць па такім сцэнары. Я думаю, што нармалізацыя стасункаў з Расіяй да заканчэння вайны ва ўкраіне была б вялікай памылкай. Мы б нармалізавалі адносіны з рэжымам, які абвінавачваюць у ваенных злачынствах супраць чалавечнасці і нават у генацыдзе. Мы б нармалізавалі адносіны з рэжымам, які несправакаваным і неабрунтаваным чынам пачаў уварванне ва ўкраіну. І важна памятаць, што гаворка не толькі пра 22 год. Гэта цягнецца з 2013-14 гадоў. Тады, дарэчы, першапачаткова Пуцін ціснуў на прарасейскага тагачаснага прэзідэнта ўкраіны Януковіча, каб той не падпісваў пагадненняў з еўразвязам. НАТО ў 13-14 гадах не мела да гэтага ніякага дачынення. І тады Расія зрэагавала на рэвалюцыю годнасці, незаконнай анексіі Крыму, а потым заходам на Донбас. Тут вінаватая Расія. Таму мне цяжка ўявіць, як мы маглі б нармалізаваць адносіны з рэжымам Пуціна да заканчэння вайны. І нават пасля заканчэння вайны мне было б непрыемна бачыць нармалізацыю адносінаў, быццам бы мы замялі пад дыван усё тое, у чым вінаватая Расія. Ці можа гэта прывесці да падобнага падыходу з Лукашэнкам і збліжэння з ім? Я баюся, што гэта магчыма. Калі б мы нармалізавалі стасункі з рэжымам Пуціна, я мог бы ўявіць сабе сцэнар, дзе мы б зрабілі тое ж самае ў адносінах да рэжыму Лукашэнкі. Гэта таксама, на мой погляд, было б вялікай памылкай. Ён ва ўладзе з 94-го году, і ён несе адказнасць за многае. Я лічу, што ён саўдзельнік поўнамаштабнага расейскага ўварвання ва ўкраіну ў 22-м годзе. Ён чыніць жорсткія рэпрэсіі супраць уласнага народу на працягу многіх гадоў, але асабліва пасля скрадзеных выбараў у жніўні 20-го году. Ёсць шмат прычын, чаму мы не павінны нармалізаваць адносіны з Лукашэнкам. Гэта не азначае, што мы павінны цалкам спыніць любыя кантакты з рэжымам, але, як вы ведаеце, у нас у Менску няма амбасадара США, і я спадзяюся, што мы яго не ўбачым, пакуль Лукашенко будзе ва ўладзе. Але калі ў ЗША будзе амбасадар у Маскве, то было б крыху нелагічна не мець амбасадара ў Менску. Ці вам так не здаецца? Well, yes and no. I understand that logic. І так і не. Я разумею гэтую логіку, але памятайце, што яны выгналі нашага амбасадара, і гэта было ў 2008 годзе. А расейцы не выганялі нашага амбасадара. Можна запярэчыць, што трэба адклікаць нашага амбасадара, гэта іншае пытанне. Але ў нас няма амбасадара, таму што рэжым выціснуў Карен Стюарт з амбасады ў ЗША. Мы адказалі і выслалі беларускага амбасадара, і таму ў Менску няма амбасадара ЗША. Аднак у такой сітуацыі, на мой погляд, было памылкай спрабаваць прызначыць новага пасла. Бо гэта будзе сігналам, што мы спрабуем нармалізаваць адносіны з рэжымам. Нагадаем, што Джулія Фішер была своеасаблівым амбасадарам у асаблівых даручэннях для Беларусі. І я лічу, што важна мець ключавога чалавека, адказнага за штодзённую працу з Беларуссю. Але я не думаю, што гэтаму чалавеку трэба быць на ўзроўні амбасадара ў Менску ў амбасадзе ЗША. Як вы лічыце, ці працуюць цяперашнія санкцыі ЗША і развязу супраць Расіі і Беларусі? І ці змяняюць яны паводзіны Пуціна і Лукашэнкі ў лепшы бок? It's important to understand that the sanctions are only part of a policy. Важна разумець, што санкцыі – гэта толькі частка палітыкі. Санкцыі не могуць быць адзінай палітыкай або адзіным складнікам палітыкі. Яны павінны быць часткай дыпламатычнай, эканамічнай палітыкі, палітыкі бяспекі, якая ўключае санкцыі. Я думаю, няма сумневу, што санкцыі ускладнілі жыццё абедзвюх краін. Але ці прымусілі яны змяніць паводзіны? Не, я гэтага не бачу. Я сапраўды лічу, што вайсковая дапамога ў краіне – гэта самае галоўнае, што мы можам зрабіць. Дапамагчы украінцам перамагчы расейцаў на полі бою – гэта самае важнае, што мы можам зрабіць, у той жа час узмацняючы санкцыі, якія былі ўведзеныя, ужываючы дадатковыя другасныя санкцыі, пераследуючы гэты ценявы флёт, які расейцы выкарыстоўваюць для адпраўкі на экспарт сваіх энерганосьбітаў. І далей аналагічна, я думаю, пра ўзмацненне санкцый супраць рэжыму ў Менску і тых,
хто падтрымлівае Лукашэнку. Цяпер шмат асобаў ужо трапілі пад санкцыі, але мы павінны пераканацца, што мы ліквідуем любую з гэтых шчылін. На жаль, гэта будзе крыху больш складана ў сувязі з нядаўнім рашэннем Міністэрства юстыцыі ЗША закрыць аператыўную працоўную групу, якая займалася гэтымі санкцыямі. Але я спадзяюся, што будзе адноўленая спроба забяспечыць санкцыі як частку больш шырокай палітыкі у дачыненні як да Расіі, так і да Беларусі. Вы ўжо сказалі, што спадзяецеся, што гэтая адміністрацыя вернецца да ранейшага тону ў адносінах з Расіяй. Але мяркуючы па цяперашніх заявах афіцыйных асобаў ЗША, выглядае, што яна рухаецца ў іншым кірунку. Ці не лічыце вы, што ў цяперашняй сітуацыі чакаць ад ЗША большага ціску, дадатковых санкцый і большай колькасці зброі для ўкраіны выдавання жаданага за сапраўднае, а ЗША рухаюцца ў зусім іншым кірунку? Well, two responses to that. One is, I do think one thing that's predictable about this administration is that... На гэта ёсць два адказы. Па-першае, я думаю, што адзіная рэч, якая прадказальная ў гэтай адміністрацыі, гэта тое, што яна не прадказальная. А па-другое, я думаю, мы таксама пабачым, што Пуцін несур'ёзна ставіцца да рэальных перамоваў. Лаўроў днямі паўтарыў, што Пуцін працягвае настойваць на змене ўраду ва ўкраіне, на прызнанні за Расіяй тэрыторыі, якую яна акупавала, і на тэрыторыі, якую яна не здолела акупаваць. А таксама на пастаянным нейтралітэце ўкраіны. Я лічу, што з украінскага гледзяшча ўсе гэтыя рэчы непрымальныя. Таму я думаю, што ёсць імавернасць, што прэзідэнт Трамп і ягоная адміністрацыя зразумеюць, што Пуцін і расійскія афіцыйныя асобы проста дураць іх і не маюць сур'ёзных намераў спыніць гэтую вайну такім чынам, які б задаволіў прэзідэнта Зеленскага і украінскі народ. Таму важна, каб Украіна удзельнічала ў любых перамовах. На вашу думку, ці будзе працягвацца стратэгічны дыялог ЗША з дэмакратычнымі сіламі Беларусі? I certainly hope so. I believe Я вельмі спадзяюся на гэта. І я лічу, што ў ўзаемадзеянні са Святланай Ціханаўскай, думаю, усе пагодзяцца, што яна выйграла выбары ў жніўні 2020 году, застаецца вельмі важным. Яна і яе каманда праяўляюць надзвычайную смеласць, каб супрацьстаяць рэжыму Лукашэнкі, і яны заслугоўваюць нашай падтрымкі. Дэмакратычныя актывісты ва ўсім свеце заслугоўваюць нашай падтрымкі, і тым не менш мы назіраем значнае скарачэнне такога роду фінансавання з боку Злучаных Штатаў. Я спадзяюся, што гэта яшчэ можа быць зменена, хоць прыкметы там не вельмі пазітыўныя. Але так, узаемадзеянне з ёй, я думаю, застаецца галоўным прыярытэтам, калі гаворка пра адносіны з Беларусю і падтрымку правільных людзей і сілаў у ёй. Апошнім часам было шмат размоваў пра тое, што ЗША могуць фактычна адмовіцца ад сваіх еўрапейскіх саюзнікаў. Ці лічыце вы, што мы ўжо жывем у свеце, дзе еўразвяз і ЗША больш канкурэнты, чым саюзнікі і сябры? I would say we're not competitors yet, but there's certainly a stress on... Я б сказаў, што мы яшчэ не канкурэнты, але, безумоўна, ёсць акцэнт на тое, каб Еўропа ўзяла на сябе большую адказнасць за еўрапейскую бяспеку. На Мюнхенскай канферэнцыі аб бяспецы гэта падкрэслівалася. І таму я думаю, што еўрапейскія лідары усведамляюць гэта. Мы бачылі, як прэзідэнт Макрон наведаў прэзідэнта Трампа ў панядзелак, прэм'ер-міністр Брытаніі Стармер. Я думаю, што еўрапейскія лідары і еўрапейскія ўрады ўсё больш разумеюць, што трэба меней спадзявацца на Злучаныя Штаты і браць на сябе больш адказнасці. Пытанне канкурэнцыі можа паўстаць разам з праблемай тарыфаў. І я спадзяюся, што мы пазбегнем тарыфнай вайны паміж Еўропай і ЗША. Гандаль паміж намі вялізны, мы спадзяёмся, што ён застанецца свабодным і справядлівым. Працуючы разам з Еўропай, мы можам зрабіць шмат карысці, у тым ліку справіцца з выклікам, які стварае не толькі Расія, але і Кітай. Калі мы хочам дапамогі Еўропы, калі Кітай, напрыклад, стане больш агрэсіўным і пагрозлівым у адносінах да Тайваня, дык ЗША павінны быць ангажаванымі ў Еўропе і заставацца ключавым саюзнікам, калі гаворка ідзе пра НАТО. Я спадзяюся, што мы не ўбачым змяншэнне падтрымкі з боку ЗША і амерыканскай адданасці НАТО. Але я думаю, еўрапейцы усведамляюць, што ім трэба зрабіць значна больш самастойна. І маё апошняе пытанне, якія крокі, на вашу думку, патрэбныя, каб Беларусь не засталася за новай жалезнай заслонай у сферы ўплыву Расіі? Крокі саміх беларусаў, а таксама еўразвязу і ЗША. It's important, I think, for the democratic forces to
keep showing up, frankly, in European. Я лічу важным, каб дэмакратычныя сілы працягвалі з'яўляцца ў еўрапейскіх сталіцах, у Вашынгтоне і іншых частках ЗША, каб нагадваць нам пра сітуацыю ўнутры Беларусі. Большасць амерыканцаў, я б адважуся сказаць, не ведаюць, што адбываецца ў Беларусі. Магчыма, нават не змаглі б яе знайсці на мапе, на жаль. Але гэта вельмі важная краіна. І, як я ўжо згадваў, Лукашенко адыграў вырашальную ролю ў поўнамаштабным уварванні расійскіх войскаў ва ўкраіну ў лютым 22-го году. І таму нам важна звярнуць увагу на тое, што там адбываецца. Ёсць яшчэ адна прычына. Калі б той рэйс Ryanair не прызямліўся ў Менску, беларускія сілы збілі б яго і забілі б усіх пасажыраў на борце. Людзей, якія, магчыма, ніколі не звярталі ўвагі на тое, што адбываецца ў Беларусі. Як, магчыма, і тыя мігранты, якія сталі ахвярамі, бо Лукашенко скарыстаў іх як зброю. Рэч не толькі ў тым, што адбываецца ўнутры Беларусі, бо ўнутраныя рэпрэсіі часта могуць праецырвацца на іншыя краіны і таксама ўплываць на замежную палітыку іншых краін. Таму тое, што адбываецца ў Беларусі, не застаецца ўнутры Беларусі. Гэта важна для астатняй Еўропы і павінна мець значэнне для Злучаных Штатаў. Таму я лічу, што дэмакратычным сілам трэба працягваць тлумачыць сітуацыю і заклікаць да палітыкі, якая прызнае дэмакратычныя сілы, а не Лукашэнку. Гэта найлепшы спосаб ісці наперад. Is the best way to go forward. Вялікі дзякуй, спадар Крэймер. My pleasure. Дзякуй вам. Thank you. Я нагадаю, што нашым госцем быў Дэвід Крэймер, выканаўчы дырэктар інстытуту Джорджа Буша. Ён быў памочнікам дзяржаўнага сакратара ЗША ў адміністрацыі Джорджа Буша-малодшага. Калі для вас гэта бяспечна, калі ласка, паставце лайк пад гэтым відэа, падзяліцеся ім, гэтак яго пабачаць больш людзей. Заставайцеся са свабодай.